Говорю. Пата! Слоня! Лула! Сонечка! Покайо! Падарунак для Слоні. Добры дзень, Пакаё. Вітанішка! Глядзі, Пакаё, у кагосьці сёння народзіны. А ведаеш, у каго, Пакаё? І? А, ясна. Хочаш, каб мы самі адгадалі, гульня «Адгадайка». Тады ці хтосьці з вас адгадае, чые сёння народзіны? Слоні! Дзень нараджання слоні! Правільна, сёння народзіны Слоні. І яна ладзіць вечарыну. Так інтрыгуе, але Пакаё. Ты падрыхтаваў падарунак для Слоні. Не, І адкуль яго возьмеш? зраблю. О, зразумела, цудоўная думка. Ты сам зробіш падарунак для Слоні. Але Пакаё, што ты сабраўся зрабіць? Ведаеш? І? О, ясна. Зноў гульня «Адгадайка». Трэба падумаць. Як весела. Ну, вечарына ўжо хутка. Думаю, табе варта пачынаць, Пакаё. Пакаё! Што ты тут робіш, Пакаё? А, ясна. Ты сабраўся скласці падарунак з гэтых цудоўных фігур. Добрая думка. Цікава, што гэта будзе. Пачатак файны, прыгожы вялікі ружовы шар. Цудоўна, Пакаё. Але што гэта? Ясна. Ты яшчэ не скончыў. Тады я пачакаю, каб зразумець. Так цікава. Яны таксама будуць у падарунку. Як жа хочацца даведацца, што рыхтуе Пакаё. Ужо можна адгадваць? А, дай пагляджу. Яно вялікае, ружовае. І гэта падарунак для Слоні, таму, мабыць, нешта, што ёй даспадобы. Слоня для Слоні. Але... А ты нічога не прапусціў? Якой часткі слоні не стае Пакаё? Можа, хтосьці з вас падкажа Пакаё? Чаго слоні не стае? Хобота. Так, правільна. Малайцы, слоні патрэбны хобат. Дык дадай яго, Пакаё. А ведаеш куды? Пакаё. Думаеш, хобат слоні сапраўды там? Ах, ты гуляешся. Ха-ха-ха. Як весела. Гэта і праўда смешна, Пакаё. Але ха-ха-ха, дзе сапраўды ў слоні хобат? Дасканала. Ці ж гэта не дзівосна? Пакаё зрабіў цудоўную слоню для слоні. Акурат у час для вечарынкі. Хадзем, ужо пора ісці. З днем нараджэння, слоня. Няма за што. Гэта і ад нас таксама, ведаеш? Ды на здароўечка, слоня. Нам таксама прыемна. З днем нараджэння, слоня. Давайте разам павіншуем слоню. З днем нараджэння, слоня. Бывайце, да сустрэчы! Шчыра дзякуем Валерыю Мяцельскаму, Паўлу і Кацярыне Хівукам, Сяргею Адзянцу, Лявону Спірыдонаву, сям'і Анфімавых, Максіму Кузьмічу, Мацею Маланцы і Яліне Ваяйковым, Віту, Вітушцы і Ірыне, Сяргею Еніну, Яўгену Вашчыльку і ўсім фундатарам за падтрымку.